На Белсаце навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Пацверджана, што 7 жніўня украінскія войскі прасунуліся да 10 кіламетраў у глыб Курскай вобласці Расіі. Пра гэта заявілі адмыслоўцы Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны, прааналізаваўшы адкрытыя звесткі. Паводле мясцовых уладаў баі ў вобласці працягваюцца трэці дзень запар. Расійскія медыі паведамляюць аб 7 збітых ракетах у рэгіёне сёння раніцаю. Украінскі бок ніяк не каментуе падзею ў Курскай вобласці Расіі. 6 жніўня невядомыя збройныя сілы прарвалі расійскую мяжу з боку Украіны. У штурме бралі ўдзел да 400 чалавек і дзясяткі адзінак бронетэхнікі, якую падтрымлівалі беспілотнікі і цяжкая артылерыя. Фармаванні здолелі збіць некалькі верталётаў узброеных сілаў Расіі, падбіць некалькі танкаў і ўзяць у палон дзясяткі расійскіх вайскоўцаў. Былы дэпутат Дзярждумы Расіі Ілля Панамароў на сваёй старонцы ў Фейсбуку заявіў, што цяпер замест расійскіх добраахвотніцкіх фармаванняў спецаперацыю ў Курскай вобласці праводзіць 22-я асобная механізаваная брыгада ЗСУ. Гэты падраздзел украінскай арміі быў адноўлены ў 2023 годзе. Яго асабовы склад рыхтавалі інструктары з краінаў НАТО. У Курскай вобласці паранены расійскі прапагандыст Евгений Паддубны. Напярэдадні ён здымаў рэпартаж пра баі ў Суджанскім раёне. У тэлекампаніі ВГТРК, дзе працуе Паддубны, заявілі, што ён у цяжкім стане, з апёкамі цела і чэрапа-мазгавой траўмай. Яго атакаваў FPV-дрон. Першымі пра атаку на Паддубнага заявілі дэпутат Дзярждумы Расіі Михаил Дзялягін і некалькі Z-каналаў. У паведамленнях пісалі, што прапагандыст загінуў. Евгений Паддубны – адзін з самых вядомых расійскіх прарэжымных журналістаў. Ён працуе для тэлеканалу «Расія-1». На пачатку поўнамаштабнай вайны ён рабіў рэпартаж з аэрадрому ў Гастомелі, што пад Кіевам. Вызвалены ў выніку абмена паміж Расіяй і Захадам расійскі апазіцыянер Ілля Яшын мяркуе, што беларускія палітвязні мусілі быць часткаю гэтай угоды і выйсці на свабоду. Пра гэта палітык заявіў на сустрэчы са сваімі прыхільнікамі ў берлінскім Мауэр-парку. То, что в России происходит, это часть того, с чем сталкиваются политзаключенные в Беларуси. Насколько там подавляют, унижают людей, это просто чудовищно. И Лукашенко в этом смысле абсолютно недоговороспособен. Ну, известно же, что должны были быть и политзаключенные частью этой сделки, белорусские политзаключенные. И мы с вами уже давно не знаем, что там происходит с Марией Колесниковой. Что происходит с Сергеем Тихановским. Фонд Алексея Талая зноў прывёз у Беларусь дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторыяў Украіны. Гэтым разам з так званай ДНР. Агулам 43 дзіцяці іх сустрэлі ў Гомлі. Гаворка пра хлопчыкаў і дзяўчынак ва ўзросце ад 8 до 15 гадоў. Гэта дзеці-сіроты, дзеці са шматдзетных сем'яў ці тыя, якія выхоўваюцца адным з бацькоў, распавялі ў фондзе. Беларускі паралімпіец Алексей Талай трапіў у 13-й санкцыйны пакет еўразвязу супраць Расіі і санкцыйны спіс ЗША за датычнасць да вывазу украінскіх дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторыяў. 16 гадоў таму, ноч на 8 жніўня 2008 года, Расія напала на Грузію. Тады грузіны жорстка супраціўляліся, але не змаглі цалкам абараніць тэрыторыі сваёй краіны. Падчас пяцідзённай вайны расійскія войскі акупавалі Абхазію і Паўднёвую Асетію. Гэтая вайна прывяла да значных чалавечых ахвяраў і разбурэнняў. Да гэтага часу Абхазія і Паўднёвая Асетія застаюцца пад кантролем Расіі, што выклікае напружанасць у рэгіёне. У 16-ю гадавіну расійскага ўварвання Захад заявіў пра падтрыманне тэрытарыяльнай цэласнасці Грузіі. Дзяржаўны сакратар ЗША Энтані Блінкен заклікаў Расію выканаць яе абавязкі паводле пагаднення прыпынення агню 2008 года і адвесці войскі на пазіцыі, якія Расія займала да пачатку канфлікту. Колькасць дзіцячых суіцыдаў у Беларусі павялічылася ўдвая. Гаворка пра першае паўгоддзе сёлета ў параўнанні з аналагічным перыядам летась. Узрост жа тых, хто здзяйсняе самагубства, памаладзеў. Інфармацыю пра гэта атрымала выданне «Зеркала» з дапамогай аб'яднання «Белпол». Статыстыка вынікае з атрыманага рэдакцыі ліста дзяржаўнай пракуратуры да віцэ-прэм'ера Ігора Петрушэнкі. Палова ўсіх самагубстваў прыпадае на павешанне, 38% на падзенне з вышыні. Наймалодшы ўзрост, пры якім дзеці сёлета здзяйснялі самагубства, 10 і 11 гадоў. Для барацьбы з афрыканскую чумой свіней у Беларусі паўстаў адмысловы штаб. Яго очоліў віцэ-прэм'ер краіны Юрый Шулейка, намеснікам прызначаны міністр сельскай гаспадаркі Анатоль Ліневіч.
У склад штабу таксама ўключаць супрацоўніка КДБ. Пра мэты стварэння штабу не паведамляюць. На рэсурсах Міністэрства сельскай гаспадаркі звестак пра фіксацыю выпадкаў афрыканскай чумы свіней у Беларусі няма. Афрыканская чума свіней – вірусная хвароба, ад якой няма вакцыны. Захварэлая на гэтую хваробу жывёліна памірае цягам 2 дзён. Вірус чалавеку не перадаецца. Менскія ўлады будуць аплочваць штомесячны праязны некаторым чальцам сем'яў ахвяраў трагедыі ля станцыі метро Няміга, што адбылася ў 1999 годзе, і трагедыі на станцыі метро Кастрычніцкая, што здарылася ў 2011. Адпаведную пастанову апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Дакументы ўводзяць дадатковыя захады сацыяльнага падтрымання, уключаючы штомесячную аплату праязнога для непрацоўных пажылых бацькоў і сужэнцаў загінулых, якія не ўзялі новага шлюбу. Раней для сем'яў ахвяраў ужо былі прадугледжаныя штогадовыя выплаты на кветкі і кампенсацыя затратаў на рамонт надмагілляў. Трагедыя на Нямізе адбылася 30 траўня 1999 года. Тады схавацца ад навальніцы і граду у падземны пераход пабеглі наведнікі свята ля палацу спорту. У цісканенні загінулі 53 асобы. Выбух на станцыі Кастрычніцкая 11 красавіка 2011 года забраў жыцці 15 чалавек. Больш за 300 атрымалі раненні. З пачатку купальнага сезону ў Беларусі патанулі 187 чалавек, з іх 16 дзеці. Пра гэта заявіў кіраўнік Цэнтру ўзаемадзеяння з грамадскасцю і СМІ Міністэрства надзвычайных сітуацыяў Максім Клачко. Паводле чыноўніка, кожнага з гэтых трагічных выпадкаў можна было пазбегчы, але, цытата, праявіўся чалавечы фактар. Усяго з пачатку года ў Беларусі на вадаёмах загінулі 245 чалавек. 35% з іх былі ў стане алкагольнага ап'янення. Airbnb, Megago і Battle.net, больш недасяжна ў Беларусі. Пры спробе адкрыць папулярныя сайты шматлікія жыхары нашай краіны бачаць заглушку Міністэрства інфармацыі або старонкі папросту не заладоўваюцца. Выданне Deu.by высветліла, што прычына абмежавання доступу да замежных пляцовак – нясплата падаткаў у Беларусі. Міжнародны сервіс арэнды жытла Airbnb, гульнявая платформа Battle.net і украінскі онлайн-кінатэатр Megago спынілі супрацу з Беларусі ў 2022 годзе пасля поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну, у тым ліку з беларускай тэрыторыі. YouTube цалкам перастаў адкрывацца ў некаторых карыстальнікаў у Расіі. Гэта вынікае са звестак шэрагу маніторынгавых сервісаў. Відэахостынг не працуе як на персанальных камп'ютарах, гэтак і на мабільных прыладах. Дакладная колькасць абанентаў, якія не могуць зайсці на YouTube, невядомая. Паводле звестак збой РФ, агулам на працу сервісу ў Расіі паступіла каля 6 тысяч скаргаў. У іншых краінах свету праблему з сервісам няма. Збой у працы YouTube на тэрыторыі нашай суседкі назіраецца апошнія 2 тыдні. 6 жніўня ўлады Расіі павясцілі найбуйнейшых аператараў сувязі аб зніжэнні хуткасці заладоўвання відэа ў YouTube да 128 кілабітаў за секунду. У сталіцы Аўстрыі Вене адмянілі 3 канцэрты амерыканскай спявачкі Тэйлар Свіфт. Урад Аўстрыі пацвердзіў, што ўдалося перадухіліць запланаваную тэрарыстычную атаку на стадыёне. Паводле падазрення ў рыхтаванні тэракту затрымалі 2 асобаў. Адзін з падазраваных паводле муз краіны прысягнуў на адданасць так званай ісламскай дзяржаве. Тэйлар Свіфт мелася выступаць у Вене з чацвярга да суботы. Паводле ацэнак паліцыі, шоу мусіла сабраць каля 65 тысяч наведнікаў на стадыёне і яшчэ каля 15 тысячаў па-за яго межамі без квіткоў. Канцэрты ў Вене павінны былі стацца часткаю гастрольнага туру амерыканскай спявачкі пад назваю «Эрас». І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Больш апавядзем у аб'ектыве ўжо о 20-й. Заставайцеся з Белсатам.